Польшчы, як, напрыклад, Гёте-інстытут у Нямецчыне займаецца прамоцыяй нямецкай літаратуры, нямецкай культуры па-за межамі Нямецчыны, а Міністэрства культуры займаецца падтрымкай гэтых культураў у Польшчы і ў Нямецчыне, адпаведна, унутры краінаў. Так вось у нас мала таго, што гэтай падтрымкі няма, і ўсё нашае жыццё, прынамсі маё свядомае жыццё у гэтай культуры, гэта існаванне насуперак сітуацыі, насуперак рэпрэсіям, а пасля 2020 года гэта яшчэ і пытанне выжывання. Два спікеры, праз якіх, которых у нас сёння няма, гэта нашы два аўтары, Алесь Беляцкі і Максім Знак, праз якіх я хацела бы зараз крыху расказаць пра беларуску прасвет, сітуацыю ў сферы культуры і што адбываецца з літаратурнай творчасцю ў турме. Вось гэтыя дзве кнігі, якія вы бачыце перад сабой, яны абедзве былі напісаныя ў турме. Гэтая кніга складаецца з шмат якіх папярэдніх кніг, якія Алесь Беляцкі выдаваў. Сама кніга выйшла ў 22 годзе, калі Алесь ужо судзеў. Але матэрыяламі для гэтай кнігі сталі кнігі, якія выдаваліся раней. І пераважна яны былі напісаныя падчас першага зняволення Алеся Беляцкага, праваабаронцы, культурнага і грамадскага дзеяча, які сядзіць у турме за сваю праваабарончую пазіцыю. Дакладна вядома, што Алесь Беляцкі за часамі свайго першага зняволення быў таксама ізаляваны. Тое, што сёння нас не здзіўляе сітуацыі з Марыяй Калеснікавай, з Віктарам Бабарыка, калі мы ведаем, што з гэтымі ключавымі палітзняволенымі немагчыма, не дазваляецца размаўляць іншым вязням, таму што яны трапляюць у ШЗА і іншыя маюць пакаранне. Вось жа Беляцкі ў такой сітуацыі існаваў з 11 па 14 год. І пісьмо, але ў яго была магчымасць пісаць лісты, дасылаць іх на волю. Гэтыя лісты даходзілі, сустракацца з адвакатам, сустракацца са сваякамі там у межах дазволеных сустрэч. І дзякуючы гэтаму ён мог перажыць той час зняволення і тую ізаляцыю, якая з ім была. Ён зноў-такі пазбаўлены магчымасці працаваць, займацца правамі чалавека, займацца праваабарончай грамадскай дзейнасцю. Ён мог пісаць, і гэта у яго вызваліўся гэты час ад працы, і ён мог даць сабе час гэты пісаць. Вось кніга, якая з'яўляецца увасабленнем некалькіх кніг, так як я сказала. Максім Знак, які напісаў кнігу за час свайго першага зняволення, вось гэтая ўся кніга, это першы год зняволення Максіма Знака, які ў зняволенні таксама прачытаў вялікую колькасць іншых кніг, то бок там больш за 100 адзінак іншых кніг ён прачытаў у створенай бібліятэкі. Закамерон, гэта прыкладна палова гэтай кнігі, і другая палова вершы і гутаркі, якія не друкаваліся раней, якія тут надрукаваныя ўпершыню. Першы год зняволення. Мы ведаем дакладна, што Максім Знак пісаў і пасля гэтай кнігі, але ніводнага тэкста не дайшло. Ён пісаў: я высылаю сваю сям'ю, я высылаю тэксты, я высылаю рукапіс не даходзіў. Вядома дакладна, што ён пасля, знаходзячыся ў ШЗА, пісаў роман, які мнематычнымі рознымі тэхнікамі спрабаваў запомніць, таму што ў ШЗА няма магчымасці запісваць, няма магчымасці не толькі чытаць, але і пісаць. І вось гэтая сітуацыя з пазбаўленнем магчымасці інтэлектуальнай працы людзей, якія жывуць інтэлектуальнай працы, гэта дадатковае катаванне чалавека, які і так знаходзіцца ў статусе інкамунікада. Я зараз праз гэтыя дзве асобы хачу перайсці да пытанняў, які б хацела задаць нашым цудоўным суразмоўцам, а пасля вярнуся да Максіма і да Алеся з тым, каб прачытаць фрагменты з іх твору. Прывітанне, Віка. Я цябе ўжо прадставіла. Дзякуй, што ты да нас далучылася. І тады я буду задаваць першае пытанне. Гэта вы ўсе працуеце, вы ўсе літаратары, які працуеце ў жанры нон-фікшена, кожны па-свойму. Што даюць вам магчымасці гэтага жанра? Што даюць вам вашыя тэксты як літаратарам, вам як літаратарам, вам як аўтарам гэтых тэкстаў, і што, на вашу думку, гэтыя тэксты даюць свету? Калі ласка, можа быць? Прывітанне, я нешта тут ходила і пасля там стаяла, так што я тут была ўжо. Так, пытанне пра тэксты і пра тое, што яны мне даюць. Ну, да гэтага часу я
поспела написать одну книжку в этом жанре, але так само увесь папярэдні год я писала колонки на сайце Белсата, і для мяне гэта нейкія такія жанры, якія у маёй галаве дзесьці побач стаяць. І для мяне гэта магчымасць вызваліць галаву ад вялікай колькасці падзей, эмоцый, думак, усяго таго, што адбываецца, разам з неабходнасцю мець новыя думкі і новыя ўражанні, але гаршочак больше не варі. Таму гэтыя тэксты, гэта магчымасць выцягнуць усё гэта з сябе, і так адкрываецца партал у новае, бо без яго падаецца, што там дзесьці застрыеш і немагчыма адтуль выбрацца, а выбрацца хацелася, бо жыццё вялікае і столькі ўсяго адбываецца, і хочацца быць усюды. Так, пакуль все. Дякую, Святлана. Ви ж авторка жанра, который легітимізував нонфікшн так само в беларускай літаратуры, бо прэмія Гідройца, якая раней урашалася за мастацкую прозу, стала пасля вашай Нобелевскай прэміі таксама прысуджацца за дакументальную прозу. І сярод іншага лаўрэат Зміцер Бартосік змог стаць лаўрэатам прэміі. Хаця гэта вельмі такая сітуацыя дзіўная, таму што у нас ёсць Нобелевская лаўрэатка за жанр літаратурнага рэпартажа, па сутнасці. Ёсць польская прэмія імя Рышарда Капусцінскага за найлепшы літаратурны рэпартаж, і ў гэтай польскай прэміі ёсць толькі адзін чалавек, который быў двойчы лаўрэатам, і гэта Святлана Алексіевіч. Рышард Капусцінскі, які нарадзіўся ў Пінску. Але жанр літаратурнага рэпартажа прадстаўлены ў нас бадай што ў такім вось маштабе толькі вамі. І нон-фікшн ёсць, бо і Александра Лукашук, аўтар кніг у жанры нон-фікшн, і Віка Бірана, аўтарка жанра у нон-фікшн. Ёсць вялікая колькасць іншых аўтараў, якія сярод іншага выходзілі ў бібліятэцы Свабоды. Што вам дае ваш жанр і якія дае вам магчымасці выказацца і паўплываць на сітуацыю? Ну, я могу сказать, что я росла вместе со своими книгами. И удивительная вещь, что в первых книгах я смогла сказать какие-то вещи, которые я поняла, может быть, сейчас, уже туда. Может быть, лежит? А, может так. Да, слышно? А вот так? О, да, все в порядке. Да, так что это интересно. Интересно то, что я долго искала себя, еще когда я была на факультете журналистики. Я думала, как найти тот жанр, для которого устроены мои уши, мой глаз, мой взгляд. И наверняка впечатление моего детства. Я выросла в деревне, в семье сельских учителей, в доме полно книг, а мне нравилось вечером, когда старые женщины приходили после работы, мужчин, я не помню, тем более молодых, и они говорили. И вот эти их разговоры произвели на меня такое впечатление, которое осталось навсегда со мной. Они говорили, там я все узнала, и о любви, и о смерти. Они говорили о том, как уходили их мужья на войну или в партизаны. Они говорили о том, как они понимают смерть, как они понимают любовь. Это было потрясающе интересно. Ни одна книга не дала мне этого впечатления. И я, наверное, оттуда научилась доверять тому, что я слышу с голоса, с живого сердца. И видно поэтому, вот я вспоминаю свой деревенский дом, когда в доме полно книг, а я все время смотрю на улицу, скоро ли эти бабки соберутся, и могу ли я идти, и не скажет ли мне мама, ну что ты там слушаешь, сядь и почитай лучше книжку. А я говорю, что там интереснее. И вот это стало рефреном, это стало моим доверием к жизни.
И наверняка я это искала. А потом, конечно, встреча с Адамовичем. Я помню, как мне дали написать интервью с ним по поводу «Я из огненной деревни». А до этого книга произвела на меня величайшее впечатление. Я считаю, что это просто гениальная книга. Если убрать авторские комментарии, вот это самое слабое, что можно позволить себе в нонфикшене много себя. Много себя не должно быть, потому что то, что ты говоришь, это просеивается очень быстро во времени. А вот то, что говорят люди, которые сами выхватили что-то из хаоса событий, из жизни, вот это никогда не становится старым. Я помню, в Адамовиче я ходила несколько дней из такого кусочка, когда они уже горят, а мальчик это слышал, поскольку он потом успел выскочить из огня. И он слышит, как маленькая сестричка говорит маме: «Мама, а у меня галошики». А мама говорит: «Боже, что ж я делать эти галошики, твои ножки будут долго гореть». И вот я поняла, что вот выше этого нельзя. Даже если Достоевский бы съел Чемниц, все равно этого нельзя придумать, вот такое. И потом, когда я стала журналисткой и стала слушать людей, я в этом еще раз убедилась, что... И это помогло, вот то, что очень важно для нонфикшена, я скажу, может быть, крамольную вещь, не держаться традиции. Не держаться традиции, поскольку традиция — это тоже банальность. Это тоже какой-то уже узаконенный ход вещей. Но посмотришь за окно, жизнь такая неузаконенная, такая другая, что ты просто теряешься, в недоумении остаешься перед этим. И поэтому вот из этой банальности вырваться, банальности нашей жизни, это самое трудное для нонфикшена. Но это единственный выход к тому, чтобы хоть немного приблизиться к реальности, к жизни, поскольку все, что идет чисто из головы, чисто от книг, которых ты прочитал, это все делает тебя слабым. Ты не равен тому, что за окном. И поэтому, я для начала могу сказать, что я очень, очень долго искала свое слово, потому что нельзя представить, что то, что люди говорят, это и есть книга. Поток сознания — это не книга. Люди говорят много, говорят всего, это сброшен... Все, что они о жизни знают, они все сбрасывают тебе. И вот найти человека талантливого, который бы не просто всего набросал, а который бы задумался о жизни, а не просто его несет потоком биологическим. А потом найти некий смысл в каждой жизни. То есть нонфикшн все представляют, что это такая работа и такая литература, которая не совсем литература. Я помню, после того, как я получила Нобелевскую премию, куда бы я ни приезжала, набивался полный зал журналистов, они обнимали меня, радовались и говорили, как будто они получили какую-то индульгенцию что-то делать наравне. Это было, конечно, радостно, что как-то удалось это услышать. Но это не только я, это есть в традициях русской культуры, это есть. И нельзя представлять, что то, что есть ты, это только ты. Это ты складываешься из всего. Из книжек, из увиденного, услышанного. Так что сначала надо искать слово. Нет, сначала себя надо искать, потом слово. Дзякуй вялікі, Александр. Перш чым вы будзеце адказваць на гэтае ж самае пытанне, я задам вам яшчэ одно такую дагоначку. Вот вы ж бібліятэкар Свабоды. За гэта вы нават атрымалі прэмію імя Алеся Адамовича, беларускага паэта.
Прэмія, якая, дарэчы, будзе наступным мерапрыемствам у праграме «Прадмова». Таксама вас запрашаю ўсіх. І як не толькі аўтар, як не толькі літаратар, але як бібліятэкар, як выдавец іншых аўтараў, іншых літаратараў, па-першае, які лёс бібліятэкі «Свабоды» будзе пасля таго, як вы перасталі быць дырэктарам беларускай службы, ці ведаеце вы нейкі адказ на гэтае пытанне? Ну і пытанне, якое прагучала раней да ўсіх. Дякую, Тетяна. Я, як завжди, з захопленням послухав Світлану. У мене, звісно, велике питання, от, ці існує нонфікшн увогуле. Я якби для себе завжди формулював, що коли журналістика досягає свого найвищого узровню, вона становиться літературою, яка заховує потребувані стандарти журналістики. І тоді ми маємо справу з документальною літературою, ці з нонфікшн. Але ось тут у фоє продається Іліада Гомера. І ведаеце, коли ведаєш історію Іліади Гомера, то питання постає, так це ж так само нонфікшн. Ну, Генріх Шліман знайшов Трою, дякуючи текстам Іліади. Это докладный оказался документ, поводле якого просто археологічні факти відбуваються. Одно з найбільших узрушень у своєму житті сьогодні, в этом году, я отримав летом. Я отримав фотоздимок, мені прислали з Білорусі, з могили одного політв'язня. Він загинув летось у Грозненській турмі. Ви всі його ведаєте. Это ведомый мастак. И праз год поставили ему помник на могиле. Помник, вот это фото. Помник выглядит так. Это кованый великий крыж, железный, и на им, значит, две плиты. С одного боку его имя, с другого плита, и на ей слово. И голосу всех не позбавить, только тебе. И в турму всех не кинуть, только тебе. И на войне всех не забьют, только тебе. Але любить будут, только тебе. И поминать в молитве будут только тебе, бо голос Беларуси – это ты. Некоторые из вас ведают это слово як песню «Колыханка», якую спеває Левон Вольский. Насамрэч, это прадмова да одной из книг библиотеки «Свободы» «Голосы Беларуси 22». Я написал их одразу по-белоруску, потому что уже шла война, и по-украинску перший раз. И яе так само спевают и по-украинску. И вот коли ты бачишь слово якби з документального видання, яке становиться піснею і становиться словами у металі на могилі, ти розумієш, що хоч це не документальна література, насамрэч це, звісно, некая інша субстанція. А можно мне вопрос задать? Да? Саша, а вот у Адамовича был такой термин «сверхлитература». Он считал, что вот эта документальная литература – это сверхлитература. Вот мои книги, то, что они написали, там все. Вот как ты относишься к этому термину? Адамович быў геніяльным літаратуразнаўцам. Ён у сярэдзіне 70-х сапраўды зафіксаваў і назваў тое, што да яго не мела назвы. Звыш-літаратура геніальная формула. З пункту гледжання маркетингу, з пункту гледжання таксама абазначення з'явы. Канешне, на пустым месцы нічога не ўзнікае. Канешне, я з вогненнай вёскі для беларускай і савецкай перыяду літаратуры, канешне, это быў пачатак. Калі паглядзець глубей, можам згадаць расійскага пісьменніка Вересаева. Пушкин в жизни, Гоголь в жизни. Это надзвычайно редкая интеллектуальная праца по выбору голосов сучасников, ну, толькі не живых, а якія пакінулі пісьмовыя сведчанні, бо не было тады магнітных запісаў, і стварэння літаратуры з іх. Тое, што зафіксаваў Адамович, аказалася, на мой погляд, абсолютно фантастычным. Нобелевскому комитету потребовалось еще 40 годов, каб зразумець, што ён сказаў, но все-таки дошло. А самого Адамовича, калі паглядзець яго тэксты, яго романы, можна пабачыць, што яго романы насамрэч дакументальныя, только это документы, якія ён прыдумаў. І вось документы, якія ён прыдумаў, яны насамрэч паўплывалі на рэальнасць.
Дагэтуль ни один капитан этой подводной ядерной лодки не націснуў на кнопку, і іншыя небяспекі, про якія пісаў Адамович, все ж таки сваімі документамі, мне здаецца, ён іх адсунуў. В этом сэнсе Адамович, по-моему, такі деміург, паўбог, які вось так з рэчаіснасцю працаваў. Я бы хотела отреагировать про то, что вы сказали про стандарты и про межи паміж журналістикой и литературой. Мне падаецца, что дискуссии аккурат такие же я читала и чула шмат разоў у дачыненні тэкстаў Святланы, что люди вельмі хотели все это размежевать. И я просто подумала, что часам гэтая мяжа не вельмі патрэбна. Яна дакладна патрэбна, калі там з літаратуразнаўчай пазіцыі размаўляць. Але калі гэта пазіцыя акурат чытацкая, толькі як чалавек, які мае справу з гэтым самым тэкстам, мне падаецца, што часам пагадзіцца з тым, што мы не ведаем, гэта журналістыка ці літаратура, дае нам нейкія іншыя магчымасці. І тады гэты тэкст становіцца проста гісторыяй, якую нехта пражылі, альбо якую нехта назіралі. І цяпер у нас з'явіўся доступ да гэтай гісторыі, і яна нам таксама можа дапамагчы. А разуменне літаратура гэта ці журналістыка, ці яно было так на праўдзе, ці гэта дакументальнае, ці гэта нон-фікшн, і колькі там фікшна ў гэтым нон-фікшне, тады уже можа не так важно. Но все равно надо это уложить в форму. Да? Все равно это надо уложить в форму. Это не просто кусок жизни. Это у Тициана, когда ты написал портрет одного купца. И купец потом решил купить. А Тициану так понравился его портрет, что он не хотел продавать. Вот говорит купец, это же я. А он говорит, нет, это я и ты. Так, гэта я і вы, хто чытаем адно аднога, і разам тады яно атрымліваецца. Так, форма вельмі важная, але пры гэтым, мне падаецца, мы не маем права патрабаваць ад чалавека, хто гэта напісалі, чагосьці яшчэ. Яны ўжо зрабілі сваю працу і не мусяць адказваць на гэтае пытанне. А вот мне кажется, вам первой книги, когда я ее первую читала, она попала к нам в издательство, я поняла, что как хорошо писать первые книги. Тогда вот такого плана, как вы, что формой становится сама ваша жизнь. Вот вы и есть форма. И эту форму вы просто передаете. Вам не надо думать над формой. Вы и есть форма. Еще все свежо, еще все. Еще ты отдаешь себя без остатка. И никакого профессионализма, ничего нет. Есть просто вы. И это здорово, и время. І гэта фармаванне адбываецца ў працэсе. Да, І гэтае да, пісьмо акурат магчымасць надаць гэтаму нейкую форму, а не Да. просто быць з гэтым сам-насам. Да, писать себя самого, это просто удивительное, наверное, удовольствие. Я не знаю. От наконт задавальнення нічого не скажу, але от як про жанр турэмнай літаратуры. Ці задавальненне пісаць успаміны пра свой досвід жыцця у турме. Про это я сказаць, на счастье, нічога не магу, і з вялікай піетэтам і павагай ставлюся да тых, хто можа. Але калі ў 2011 годзе разам з панцэнтрам мы заснавалі прэмію Францішка Аляхновіча, раптам аказалось, што это вельмі патрэбна шмат каму. Я вот ад будучых лаўрэатаў потым чуў, што калі мы уведалі, што ёсць такая прэмія, што на это звяртаць увагу, у нас была мара в турме напісаць і зрабіць даслоўныя словы, як это ўплывала, каб хацелася. Але ведаеце, вот як узнікла прэмія Францішка Аляхновіча, вот это звязано с тым, што мы зараз говорим про один аспект нон-фікшн, мне здаецца вельмі важным. Я хотел бы асабліва звярнуць увагу про аспект памяти. В 2010 годзе пасля прэзідэнцкіх выбарах больш за 700 чалавек былі кінутыя за краты. Это было такое надзвычайнае як бы хваля здарэння, што
на нас асабіста, на мяне, у моей працы, это паўплывала таким чином, что я вырашыў выкінуць всю нашу новогоднюю программу в ночь с Нового года с 31 на 1. И заместо этого прочитать просто в эфире имена этих людей. Только вырашили мы их прочитать не сами, а попросить. И вот мы попросили разных людей, и все эти 700 имен прочитали в эфире. Открывал читание Джордж Буш, а завершал Вацлав Гавел. Удалось за это 10 дней вот собрать Елену Боннер, какая была в Штатах, Сергея Юрского, актера, Бориса Стругацкого и Андрея Глюксмана, Фрэнсиса Фукуяму. Весь, ну вот, все, что было интеллектуально значное в свете, все захотели поудельничать в этой программе, прочитать имена этих белорусских зневоленных. И после этого мы встретились с тогочасным президентом ПНА Андреем Ходановичем, и так народилась вот эта премия Олег Новича. В минулом году я был в Америке и занимался стипендиантом, был в Национальной фундации демократи, займався темою політики пам'яті. І ось одна з речей, які я робив, це була розмова з Френсісом Фукуямом, удільником цієї передачі, про роль пам'яті у демократії. І Фукуяма під час цієї гутарки сказав, що да, для забезпечення демократії треба свобода преси, незалежний суд, прозористі виборчі механізми, а так само пам'ять. Вот это новое понятие, что без памяти, насамрэч, не может быть нормальной побудовой демократии. И тут оказалась такая цікавая речь. В Европе на сегодняшний момент за опошние 50 годов принято каля 200 законов памяти, які регулюють память. От Португалии до Эстонии. Зараз с невероятной хуткостью такие законы принимаются в России. В Беларуси. В Беларуси 2022 год был обвещенный годом историчной памяти, кто памятает. Указ, да, Лукашенко признать. И первое, что праз 5 дзён з'явилося, это закон про геноцид белорусского народа с 1941 по 1949 год. Праз полгода у ліпені выходит книга, якую зробив генеральный прокурор Швед. И он выступает с ней и каже, вот это вот этот закон, мы для этого закона выпустили эту книгу, а пошний раздел этой книги присвячены 2020 году. У них геноцид с 41, значит, первые 2 года войны нема, по 49, а книга, оказывается, он включающий геноцид. Вот это, як законы про памяти впливають на побудову політики. Я бы хотел сказать, что не только bad guys, не только древние игроки занимаются регуляцией памяти. В принципе, эта тема, конечно, старожитная. Первый закон, ну, про вот, то, что называем политикой памяти, 2500 годов назад в Афинах, в конце Пелопонесской войны, там спартанцы захопили Афины, трохи покировали, а потом, когда афиняне вызволились, они приняли закон про 30 тиранов, как бы забыть их, ну, так вырашить проблему люстрации. Это лечился первый закон, значит, вот этой политики памяти. На этом тыдні, в понеділок по второк у Празі був форум 2000. Это организованный Вацлавом Гавелом конференция на тему демократии. И выступал Владимир Кара-Мурза, знакомитый политичный зневоленный российский, якого обменяли недавно разом с журналистской свободой, и он опинився на свободе. Интеллектуал, разумный человек, мужный, отважный. И он, скончив свой выступ, цитатой з відомого советского диссидента Владимира Буковского. Нас ніхто не поділить, бо ми всі вийшли з одного концлагера. І протягував. І я сидів як оголомшений, бо більшої, ну, якби, неправди, чим це вот виказування, в цей момент сказати було нельзя. Бо з російського концлагера люди або помирають, як Навальний, да? Альбо їх от поміняли, як Кара-Мурзу, а остальні то що роблять? Вони ж їдуть на війну з Україною. Вони їдуть гвалтить, рабовать и забивать с одного концлагеря. Сказать, что мы вышли из одного концлагеря и тому мы разом, это абсолютно неправда. И что из этого вытекает? Из этого вытекает то, что сказал, мне сдается, самый важный заповед
Алеся Адамовича. Трэба дадумваць до конца. Дзякуй вялікі. Я насамрэч хачу вярнуцца да гэтай тэмы, але перш чым да яе вярнуцца, я хачу пачытаць тэкст Максіма Знака. Максіма Знака, які быў таксама лаўрэатам прэміі імя Алеся Адамовича, прэміі імя Францішка Аляхтовича, і атрымаў таксама прэмію англійскага пэна за пераклад Закамерона на англійскую мову. Ну, атрымаў дакладней перакладчык, але тым не менш, як юрыст ён таксама атрымаў вялікую колькасць прэмій, бо ён выдатны юрыст, гэта вялікі розум, гэта цудоўны чалавек, цудоўны прафесіянал сваёй справы. Але, як высветлілася, калі трапіў у турму, яшчэ і добры пісьменнік. Запрасіў бы цябе ў сваю хату. Тут заўсёды частуюць гарбатай, і ніколі не згасне святло. Толькі ты не прыходзь, тут нядрэнна, але тыдні знікаюць дарэмна, як увогуле іх не было. Это паэтычны твор, але для таго, каб працягнуць дыскусію, я прачытаю кароткі фрагмент з Закамерона. Суд. Ён прыйшоў з этапу і сышоў у этап. Так усе прыходзяць і сыходзяць. У яго ў мінулым было 19 вёснаў, а наперадзе магло чакаць 8 зім. Нямала, але так было шмат у каго. А яшчэ ён трапіў сюды незаслужана, як усе, як заўсёды. Ён яшчэ не стаміўся расказваць пра тое, які несправядлівы свет, пра тое, што ўсё гэта адна сістэма, пра тое, як марна спадзявацца на апраўданне, і што дзіўна знайшліся слухачы, якія спачувальна ківалі, а часам устаўлялі свае прыклады з такіх жа 1000 разоў расказаных гісторый. Напэўна, гэта супакойвала. На судзе на што разлічваць? Колькі запатрабуе, столькі дадуць. Хто будзе разбірацца? Ды не, амаль заўсёды зніжаюць, не гані. Можа, і зніжаюць, але не моцна. Галоўнае, не апраўдаюць, нават слухаць не будуць. Слухаць не будуць, але не будуць і чуць. І не апраўдаюць, вядома. І тут ён сказаў нешта незвычайнае. Але нічога, я буду ў міжнародны суд падаваць. У які? Ды ў мяне запісана. Дык скажы, у які? Я проста праўнік. Мне здавалася, мы нічога не ратыфікавалі. Я так не памятаю. Мне страгач на этапе запісваў, у які суд пісаць. Сказаў, там вырашаюць. Спрабавалі, працуе. Можа, Гаага, але мы не падпісалі. Або Страсбург, хоць і там таксама не. Не гэтае, там іншае было. Ну зірні, можа, і я напішу раз верняк. Ён палез корпацца ў кэшары, перакладаючы ўсё, пакуль не знайшоў дзесьці ў нетрах абрывак паперы. Паміж радкамі абвінавачвання размашыста і карава былі напісаны 2 словы. Суд, куды яму паралі звярнуцца. Суд Лінча. Вось жа, суд Лінча, памяць, якую нам дае нон-фікшн, дае магчымасць зафіксаваць, дае магчымасць перажыць, адрэфлексаваць. І падзеі, якія з намі адбыліся ў 20-м годзе. Падзеі, якія адбываліся ў 41-45, падзеі, якія адбываліся ў 30-е гады падчас рэпрэсій. Калі ў 20-м годзе мы сталі даведвацца пра тыя жахі, які адбываліся на вуліцах, нам у нейкі момант было зручней думаць, што гэта расейцы прыехалі нас забіваць. Пасля мы даведаліся, што нават калі там і былі расейцы, то іх было не так і шмат, і што гэта рабілі з намі нашы ж людзі, гэта рабілі беларусы, нашы суседзі, нашы сябры, знаёмыя знаёмых. І вось як першая моя думка была, што яны, напэўна, мала чыталі творы Святланы Алексіевіч, раз яны вось на гэта зноў пайшлі. Вось калі ты недастаткова зразумеў, што гэта было, калі ты недастаткова пражыў, адрэфлексаваў гэта ў мінулым, то ты гэта можаш паўтараць як зноў і зноў у сённяшнія часы. Пытанне, якое я хачу задаць пра тое, ці... А самае галоўнае, што нам яшчэ трэба будзе жыць з гэтымі людзьмі ў адной краіне, бо гэта таксама беларусы. Ці можа тэкст, ці можа пісьмо, ці нам дазволіць перажыць гэта настолькі, каб мы маглі дараваць. Вось як мы полюбілі, учора пра гэта шмат размаўлялі, як мы беларусы полюбілі самі сябе ў 20-м годзе. Вось як мы можам дараваць самім сабе, адзін адному, каб заставацца адной супольнасцю, і ці магчыма тут роля, у чым тут роля аўтара, і ці магчыма гэта праз тэкст.
Дзякую. Пра палітычнасць памяці я на гэтым тыдні у межах сваёй працы ездзіла ў Ваймар і першы раз была ў Бухенвальде разам з 20 людзьмі, якія займаюцца журналістыкай, актывізмам з розных краін: Беларусь, Украіна, Нямецчына і Польша. Мы абмяркоўвалі ўсе гэтыя пытанні і параўноўвалі гэта таксама з нашым вопытам наведвання былога канцэнтрацыйнага лагеру ў Аўшвіцы і Біркенау. І пасля таго, як сутыкаешся з гэтымі інстытуцыямі, бачыш, якія аб'екты прадаюць у сувенірных крамах там, якія выявы на паштоўках ёсць, колькі каштуе уваходны білет, калі даведваешся пра тое, што ёсць спецыяльная VIP-служба, якая дапамагае табе не стаяць у чэргах з усімі астатнімі турыстамі, а праходзіць спецыяльным асобным вельмі калідорчыкам. Калі разумееш, што дагэтуль ёсць рознае стаўленне да прызнання ахвяраў, напрыклад. Да, не буду ўжо тут проста пералічваць. Мы акурат больш даследавалі гомасексуальных ахвяраў нацыянал-сацыялізму ў Нямецчыне і ў Польшы таксама. І пасля гэтага вельмі яскрава яшчэ раз прыходзіць разуменне і нагадванне пра палітычнасць гэтай памяці, таму што нехта мае права памятаць, камусьці трэба забыць, нехта мае даступнасць да розных крыніцаў распаўсюду гэтай інфармацыі, нехта не. Нехта дагэтуль хавае і кажа, што мы commemorate усіх ахвяраў, што мы памятаем усіх ахвяраў аднолькава, хоць напраўдзе гэта зусім не так. Калі атрымліваецца, што тэматычных выставаў па адных тэмах было ўжо 5, а па некаторых ніводнай, і кніжка не была ніякая пра гэтую тэму надрукавана. Пра што я? Да, пра палітычнасць гэтай памяці і пра тое, што, на мой погляд, нон-фікшн дае магчымасць у першую чаргу перад самой сабой быць смелым чалавекам, быць той, хто дазваляе сабе мець думкі, часам, якія не вельмі супадаюць з дыскурсамі, якія навокал актыўна транслююцца. І мне падаецца, толькі за гэтае можна гэтаму жанру быць вельмі ўдзячнай, таму што для мяне гэта найбольш яскравы прыклад такой чеснасці, адкрытасці з сабой, з іншымі людзьмі. Дякую, Святлана. Александр. Нет, может, Саша, я подумаю. Я бы сказал, что вот есть 3 типы памяти. Эпизодичная, семантичная и процедурная. Эпизодичная — это мы памятаем, что отбывалось. Семантичная — это то, что они значат, их значение. И процедурная — это як это робится. Вось літаратары, мы на літаратурным фестывалі, здавалася бы, павінны бы мець справу найперш з семантычнай памяццю, да, з трактоўкай. Але яна неяк так вот не дзеліцца чамусьці. Таму што калі ты, вот, як мы вычыталі сёння, чулі ўрыўкі і спектакль мы бачылі з Максіма Знака успамінаў пабудаваны, яны, калі ты пачинаеш расказваць, ператвараешься в апавядальніка, ты становішся літаратарам. Вот эта вот реальность, якая была, з якой десятигоддзямі Светлана, в якой была погружена, як в подводной лодце, она ператвараецца, она меняется, она становится вот этим документом. То есть нават успамін, як это было, оказывается, что мы его зафиксовываем. Ну, а с тлумачением, вот я приводил приклад, все-таки думаю, что вельмі меў рацыю Адамович, трэба безлітасна спрабаваць дадумываць, что это значит. Вот это страшная речь, про якую вы говорили, что это люди все вокол. Я памятаю, некалі паспрабаваў зрабіць спіс курапатчыкаў, тых супрацоўнікаў НКВД Беларусі, якія, калі пачаліся курапаты з конца 36-го по 41 год, якія працавалі в НКВД, в апараце.
Архівы асабліва былі недаступныя тады, але я быў сябрам камісіі Верховного Совета па правах ахвяраў палітычных рэпрэсій, мне трошки лягчэй было дабрацца да некаторых архіваў. Я дабраўся да медычнага архіва НКВД і, дзякуючы яму, змог зрабіць спіс людзей, якія працавалі. Я его апублікаваў. Ведаеце, толькі один чалавек паскардзіўся, што вот меня там назвали майго бацьку, а ён там быў просто кур'ерам і все такое. Астатняе як з гуся вада. 93 год, пачатак года. Верховны Совет Беларусі вяртае ў правах камуністычную партыю. Як з гуся вада. Нікога за это в Беларусі не пакаралі, не пасадзілі. І калі какой-нибудь урок трэба з усяго этого рабіць, это што нельга дараваць, што ніхто не мае права браць на себя адказнасць за ахвяраў, дараваць іх забойцам. Дэмакратычная дзяржава, калі яна не праводзіць люстрацыю, з'яўляецца то, што мы бачым зараз і в Беларусі, і то, што мы бачым зараз у России, конечно. Украина давно открыла все свои архивы КДБ, и то, якая калатнеча адбывалася. Вот выснова з того, што мы зараз назіраем, і магчыма стрымліваючы фактор для этой публікі, это тое, што все ж таки некае пакаранне, хоць бы назовуць іх імёны, непазбежнае. Я, может, для Святланы яшчэ трошечки іншую перспективу дадам гэтага пытання. Можно я немножко отвечу на это? Я, когда писала книгу «Время секонд-хенд», я очень хотела найти живого палача. Я подумала, они еще могут жить, 80 под 90, в конце концов, не у всех Альцгеймер. И я очень много ездила по этим бывшим лагерям. И помню, где-то в Магадане мне сказали, вот была старуха там живет, и она была воспитательницей. А я знаю, и у меня есть в книге там рассказ, какие жестокие эти были воспитательницы, как они говорили этим детям врагов народа, что вас можно бить и убить, потому что ваши родители враги народа. И вот я прихожу, сидит красивая старуха и расстроенная, не мной, что я прихожу, она расстроена, что сын опять пьяный. Вот, и начинает, что она говорит, что у нее сердце болит, что у нее то. И мне просто интересно, а куда девалась эта память, этот кусок жизни, который люди пережили, перестрадали, не без ее участия. И самое интересное, человек устроен так, что он это может вытеснить из памяти. И вот она говорит, вы знаете, ну, когда я в упор задаю вопрос, она говорит, что для вас был 37-й год? И она мне говорит, так улыбнулась, говорит, это хороший год, я была счастлива, я любила. Я говорю, черт бы побрал. Мне они рассказывали такие страшные вещи, а она их не помнит. Это заслано личной, совсем другой памятью. То есть есть память верхняя и есть память личная. И вот эта память как-то люди склоняются не к правде, ее как бы документа не существует. У каждого своя версия. И эта версия зависит от всего, и что ты потом читал, и как ты жил, и был ли ты счастливый, и вообще, когда я пришла к тебе утром или вечером, и понравились ли мы друг другу, и очень много вещей, и когда человек начинает творить, он творит эту память, и ты не можешь понять, это правда или это неправда. И только я выходила из этой проблемы тем, что у меня было много рассказов, и я старалась, чтобы они пересекались, и неправда как бы при такой высокой температуре сжигалась. Вот это у меня была одна надежда. Но вообще я поняла, что надеяться на память можно не очень. Такое хищное существо, оно приспосабливается, оно люди что-то забывают.
люди что-то придумывают, и люди в конце концов стареют, и когда за мной пришел человек, и он что-то напомнил этой старухе, о, помнишь, какая ты была красивая, как я за тобой ухаживал? Она говорит, ты за мной ухаживал? Она даже это забыла. И я тогда вообще очень долго размышляла над этим, а с чем я работаю? Значит, к людям надо приходить, когда они не такие старые, когда они еще связаны с тем прошлым, а потом они погружаются в какую-то совершенно другую реальность. Вот к старым людям очень трудно приходить, с ними трудно наладить связь. Они говорят, что у них болит желудок. Вот что они говорят. Світлана, а ви сказали, що з катами тих годів у вас не отрималося, а з катами 20-го года ці отрималося у вас поговорити з кимсь, хто удільнішав у гвалтовним? Да, с одним парнем удалось поговорить. И я сказала ему, что мне дали фотографии в августе. Я говорю, что же вы делали? Вот, и рассказала ему эти фотографии. Когда это были не люди, это мужчины в основном были, да, женщины не было, только мужчины наши, кого они забрали, а куски мяса прямо. А он мне сказал, ну что поделаешь, такая работа. И я его не могла сдвинуть никуда дальше. И это, или это надо что-то, понимаете, чтобы сдвинулось что-то в человеке, что-то должно сдвинуться в общей памяти. Вот был Хрущев, был Горбачев, и когда я приходила к людям, и с трудом, но я все-таки могла пробиться к личной памяти. А когда вот сейчас приходить к этим вот палачам, я так поняла, у них еще, они еще не отдалились от этого, они еще в этом во всем живут, и время большое, оно тоже не прошло еще не на расстоянии от всего этого. И человеку не за что цепляться. Он только говорит какие-то совершенно банальные вещи. Я помню, пришла в один дом, и сначала встретила мне его мать одного, этого силовика, парня, который там. И она стала сразу мне плакать. А что вы будете писать? Я говорю, ну что расскажете, то и буду писать. Она говорит, вот сейчас придет этот мой сын, вы увидите, какие хорошие, по 2 метра, красивый. А у нас вот пришли люди покупать квартиру, а как узнали, кто он, так и бегом за шапку и бегом из дома. Мы что, не такие люди, как все? Вот и попадаешь в какие-то пока еще житейское понимание вещей, но не социальное или какое, я не знаю. Дякую. Є репліки ще у нас? Ці є питання у залі? Коли немає реплік, коли ласка. Тільки, Змісер, ти можеш бути... Змісер, так? Я не бачу супер світла, да. А ти можеш сюди подойти, будь ласка, в мікрофон, тому що у нас, видать, є трансляція, яка трансляція буде чуваць. Я могу подойти. Добрый день. У меня питання про тое, вось асабіста у нонфікшене, не толькі о памяти, а потому что пишется, что было и анализе, а калі мы берем вось и 20-й год, о теме, як это уплывае, ну, пыталіся, што гэта будуе ў будучыні, што, як гэта аналізуе, не толькі вось уплывае, а як аналізуе будучыню і прадказвае гэту будучыню. Менавіта шляхі, что будет в будущем. Дякую. Ну, если вы, Дмитрий, хотели узнать, может быть, что-нибудь от меня. Питання до всіх? До всіх. Вот, да. То я могу сказать, что мы вытащим из этой памяти, то и мы получим. Вот сейчас, когда я хожу и разговариваю с людьми, я могу сказать, что люди в каком-то состоянии ожидания. Они в состоянии ожидания возвращения. Они воспоминания о страданиях своих, как они с трудом
перебирались там до этой или Варшавы, или Вильнюса. Но я таки не смогла понять, что мы вытаскиваем с этой нашего вот беды, которая обрушилась на страну. Как-то еще, ну, пока мы еще в ловушке культуры плача. И вот для меня проблема в моей книге – это вытащить людей из плача, а заставить их думать, зачем мы спускались в ад. Я думаю, что книга должна быть об этом, а не опять о наших страданиях и опять плач. Страдания все это будет, но все-таки во имя чего это? Как я сама еще не могу это сформулировать. Потому что, чтобы человека услышать, ему надо и помочь это. То есть вместе с ним опуститься в него, и чтобы он что-то вытащил из своих глубин. Но для этого ты сам должен быть готов к этому. Ты сам должен догадываться о каких-то вещах. А я, может быть, поскольку мы все оказались в новой ситуации, я тоже не догадываюсь о многих вещах, не догадываюсь, о чем спросить, не догадываюсь, ну, во что мы упали. Я понимаю, что есть социальные вещи, там мы стали нацией, мы очень красивые были, мы и это помним, но что-то больше надо достать из всего этого, пока я сама в большом смятении. Святлана казала про змест, про семантичне, так сказати, значення вот этой праці. Але коли трошки більше вузей, вот так як було сформульовано питання, я бы отказал, что я вот написал это, вот, не ведаючи, что будет питання, але отказ на его я написал. Я его прочитаю, чтобы вы не думали, что его... У сапраўднай літаратуры заўсёды один предмет, одна задача и один вынік. Это будучыня. Это размова з мінулым з пазіцыі будучыні. Для назіральніка, паводле тэорыі Эйнштейна, аўтар нон-фікшн заўсёды знаходзіцца ў будучыні, фактычна ў адносінах да прадмета свайго пісання. Мы зараз усе ў будучыні, мы заўсёды ў будучыні адносімся ў гэты момант да свайго жыцця. Ось. Але, хоць мы заўсёды пішам в будучыні, бо мы з ёй знаходзімся, але проблема в том, что это не означает, что у нас есть запас часу. Скажи мне, пожалуйста, можно тебя спросить, а как мы можем быть сегодня в будущем, когда оно непредсказуемо? Вот даже последние 20 лет возьмем, все происходит абсолютно не так, как мы представляли. Да возьмем свою частную жизнь. Все происходит, черт знает как. Ты живешь спокойно, все вдруг бац, встречаешь какого-то человека, вся жизнь переворачивается. И где твое будущее? Светлана, вы сами отказали. На самом деле непредсказуемое и минулое. Что вы думаете, только будущее А есть непредсказуемое? русская поговорка сейчас новая, что у русских непредсказуемо не только будущее, но и прошлое. Так и у нас. Вы ведаете, Вот, глядишь про на культуру свое памяти. житье, кого-нибудь забываешь, переменяешь. Боже мой, я писал эту книгу про Освальда, например. Я побачив, это как ты едешь в технику и глядишь, можно глядеть наперед в окно, да? А можно сидеть спиной и глядеть назад. На самом деле, ты рухаешься все равно в этом технику, глядишь ты назад, ты наперед. Непредказальное, на самом деле, только минулое. С будущее, это, прости, не только минулое непредказальное. Насамрэч, я хацела задаць яшчэ одно пытанне пра Алеся Адамовича, але, магчыма, у нас скончыўся час. Дзякуй вам вялікі дыскутантам, дыскутанткам. Я прапаную, у нас зараз у гэтай прасторы будзе свая імпрэза. Я, на жаль, не вельмі добра памятаю, якая, таму не магу вам пра яе расказаць, не таму што не хачу. Але мы зараз ідзем на ўручэнне прэміі імя Алеся Адамовича, яка адбудзецца ў пляцоўцы А на другім паверсе. І запрашаю тых, хто хацеў бы далучыцца да ганаравання лаўрэата ці лаўрэаткі прэміі на другі паверх. Дзякуй вялікі ўсім.